Кніга прарока Ісаі, раздзел 53. Хто ўверыў пачутаму ад нас? Ды рука Господа каму была аб'яўлена? І вырас ён быццам парастак перад ім, як бы корань з сухой зямлі. Не было ў ім віду, ані красы, каб мы падзівіліся на яго. І не было выгляду ў ім, каб нам падабаўся. Пагаджаны быў ён, апошні з людзей, чалавек пакутаў, які спазнаў немач, і быццам мы закрывалі твар перад ім. Пагаджаны так, што мелі мы яго за нішто. Сапраўды, ён узяў на сябе немачы нашы, ён сам перанёс хваробы нашы, а мы думалі, што ён пабіты, пакараны Богам і прыніжаны. Дык ён быў пакалечаны за грахі нашы, пабіты за нашы злачынствы. Кара супакою нашага была на ім, і ранамі яго мы аздароўлены. Усе мы, як авечкі, заблукалі, кожны з нас павярнуўся на дарогу сваю, а Господ усклаў на яго ўсю нашу несправядлівасць. Здзекаваліся з яго, але ён сам паддаўся і не адкрыў вуснаў сваіх. Як ягня на зарэ сведзеная, ды як авечка маўчыць перад стрыгалямі, не адкрыў ён вуснаў сваіх. На прыніжэнне і суд ён быў аддадзены. І паходжаннем яго хто пацікавіцца? Бо з зямлі ўзята жыццё яго, за грахі майго народа забіты быў насмерць. І прызначылі яму паграбенне разам з бязбожнікамі, ды разам з багатымі магіла яго, бо нікому не зрабіў крыўды і не было падману на вуснах яго. І захацеў Господ сцерці яго немаччу. Калі складзе ён сваю душу ў ахвяру, убачыць ён даўгавечнае патомства, і воля Господа рукою яго споўніцца. На подзвіг душы сваёй ён будзе глядзець з задавальненнем, насыціцца веданнем сваім. Слуга мой справядлівы апраўдае многіх, і несправядлівасці іх сам ён будзе несці. Таму аддам яму многіх, і з моцным падзеліць ён здабытак, за тое, што душу сваю выдаў на смерць і ў злачынцы быў залічаны, а ён узяў на сябе грэх многіх, таму заступаецца за праступных.